Добрый вечер, сябры. Хотя, ведаеце, для мяне гэты вечар зусім не добры. Сёння на занятках мне было так сорамна. Ніяк супакоіцца не магу. Настаўніца была мной незадаволена, а ўсё таму, што я паслухалася топу. Добрый зорны вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне, Яночка. Прывітанне, Ліночка. Ой, Яночка, а што з твоім настроем? Я магу чым дапамагчы? Я з задавальненнем зараблю што-небудзь карыснае для маёй зямной сяброўкі. Дзякуй, Ліночка, але я ўжо скарысталася топавай дапамогай. Нічога добрага з гэтага не атрымалася. Нішто сабе, і чым топа так дрэнна табе дапамог? Ды проста я учора загулялася з сяброўкамі і не паспела зрабіць хатняе заданне па матэматыцы. Ну, гэта дрэнна, матэматыку трэба ведаць. Яна развівае логіку, а без логікі ў жыцці не абысціся. Так мой настаўнік Марс Нептунавіч заўсёды кажа. Да я ж збіралася заданне зрабіць. Ужо падрыхтавала і сшытак, і падручнік. Але тут прыйшоў топа. Так, і што ён зрабіў? Прапанаваў мне дапамагчы. Ну, гэта вельмі сяброўскі ўчынак. Топа вырашыў расказаць табе, як рабіць хатняе заданне хутчэй? Не зусім. Топа сказаў, што зробіць заданне за мяне, у маім сшытку. І ты згадзілася? Ну, час уже быў позні. Калі б я сама села гэтыя прыклады рашаць, я б на калыханку спазнілася. А спазняцца ж непрыгожа, так? Вядома, непрыгожа. А Топа сказаў, што ён усё хуценька падлічыць, бо сваё заданне ўжо зрабіў і паабяцаў акуратненька мне ў сшытак усё напісаць. Ну, Яночка, ты сёння мяне здзіўляеш. І што было далей? Ой, а далей я сёння раніцай прынесла сшытак на заняткі, а там амаль усе адказы няправільныя. Вось дык ну. Да яшчэ і настаўніца выклікала мяне да дошкі, а я не ведала, як гэтыя прыклады рашаць, бо я ж хатняе заданне не сама рабіла. Ну, Яночка, сапраўды, з Топы атрымаўся дрэнны дапамагаты. Вось і я так лічу, што Топа ва ўсім вінаваты. А вось тут я з табой не згаджуся. Ты не павінна была даручаць Топу рабіць свае заданні. Але ж ён паабяцаў, што ўсё будзе правільна. А чаму Топа нарабіў памылак? Аказваецца, ён падумаў, што нам задавалі аднолькавыя прыклады і са свайго сшытка адказы мой проста перапісаў. А прыклады задавалі розныя. Ну, вядома, Топа хацеў як лепей, але тое, што атрымалася, я нават не ведаю, як назваць. Прывітанне, сябры, Рмаў! Эліна, Яна, аб чым задумаліся? Думаем, як назваць сітуацыю, калі хтосьці хацеў дапамагчы, а атрымалася дрэнна. Дык да гэтай сітуацыі назва ўжо прыдумана. Яна гучыць «Мядзведжая паслуга». Ого! Рыся, а адкуль ты ведаеш, што ў здарэнні, пра якое ты нават і не чула, вінаваты Топа? Дык гэта Топа казаў камусьці мядзведжую паслугу. Рмаў, ось дык супадзенне. Рыся, а растлумач, калі ласка, адкуль пайшоў такі выраз? О, гэта вельмі цікавая гісторыя. Дык расказвай хутчэй. Ёсць такая байка, якая напісана шмат гадоў таму. У ёй гаворыцца пра тое, як мядзведзь пасябраваў з чалавекам. Пачатак вельмі добры. Сапраўды, аднойчы чалавек стаміўся і ляг адпачыць. А мядзведзь стаў ахоўваць яго сон. Ой, які адданы сябар быў гэты мішка. Вельмі адданы. Ён сачыў, каб чалавеку ніхто не перашкаджаў. І тут з'явілася надакучлівая муха. І што зрабіў мішка? Ён прыхлопнуў муху. І што ў гэтым дрэннага? Муха ж чалавеку перашкаджала. Справа ў тым, што муха ў гэты момант сядзела ў чалавека на галаве. Ой-ой-ой, напэўна, чалавеку было вельмі балюча. Мядзведзі ж даволі моцныя. Не сумнявайся. Ага, значыцца, мішка хацеў як лепей, а атрымалася ў яго зусім наадварот. Менавіта. Вось пасля гэтай байкі усе ўчынкі, што мелі добры намер, але пасля атрымліваўся толькі горш, сталі называцца мядзведжай
паслугай. Значыцца, Топа аказаў мне менавіта такую паслугу. Топа проста ўзяўся зрабіць хатняе заданне па матэматыцы за Яну і ўсё пераблытаў. І ў выніку мне прыйшлося чырванець перад настаўніцай. О, але Топа ж хацеў як лепей. Ты, Яночка, і сама вінаватая, што згадзілася на Топаву дапамогу. Ой, да гэта я ўжо зразумела. Але з дапамогі нашага мішкі ўсё ж атрымалася і штосьці карыснае. Цікава, што? Рыся расказала нам пра такі выраз, які мы ніколі дагэтуль не чулі. Гэта праўда, я пра яго свайму настаўніку Марсу Нептунавічу раскажу. І пра тваю байку, Рыся, таксама. Бо мядзведжыя паслугі і ў нас на планеце, вядома, бываюць. Але назвы ім дагэтуль не было. Рмаў! Рада была дапамагчы! Дзяўчынкі, а я вось што прыдумала. Я зараз хатняе заданне, якое Топа за мяне зрабіў, перараблю і ў сшытак акуратненька перапішу. А заўтра пакажу настаўніцы, каб яна ведала, што я з тэмай разабралася. Гэта выдатная ідэя. Вы пакуль паглядзіце цікавыя мультфільмы, а я за гэты час якраз спраўлюся. А табе не будзе крыўдна? Нікоечкі. Так што давайте, я за працу, а вы за прагляд мульціка. Ой, Цікавыя былі мульцікі. а я якраз усё паспела зрабіць. Ты, Яночка, малайчына. Да ўжо час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Правильно, Рмаў. Спяшаемся ў ложачкі, дабрана ж, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.